До пачатку амаль двухгадзіннага кінасеансу, сфарміраванага з лепшых кароткаметражных фільмаў апошніх гадоў, у фае кінатэатра «Кастрычнік» інтэрактыў з гледачамі. Тут кожны мог паспрабаваць сябе ў ролі акцёра ці рэжысёра. Адначасова ажыццяўлялася прэзентацыя кароткаметражных фільмаў, знятых на мабільныя прылады. У цэлым галоўная ідэя паказу унікальнай калекцыі «Свет кароткага метра» – падтрымаць маладых аўтараў, якія імкнуцца ствараць сур'ёзныя кінаработы ў кароткаметражным фармаце і данесці іх да гледача. Приходят совершенно разные люди, но в основном это молодежь. И очень, ну, я очень рад тому, что у нас в областных центрах продвинутая интересующаяся современным кино молодежь. «Свет кароткага метра» – гэта праграма лепшых кароткаметражных фільмаў з ліку пераможцаў і намінантаў прэстыжных сусветных прэмій і кінафестываляў, у тым ліку «Оскар-2015». Гамальчане ўбачылі 6 замежных і адну беларускую кінастужку. У асноўным гэта фільмы, зняты ў жанрах драмы і камедыі, працягласцю не болей за 20 хвілін. У іх адлюстраваны найбольш вострыя і бадай вечныя праблемы сучаснасці – тэмы сябровства і здрады, кахання без узаемнасці і падлеткавага самапошуку. Кінаработы маладых аўтараў гомельскім гледачам пришлися по душе. Люблю кино, короткометражное кино – очень интересный жанр. Вообще я в Гомеле показываю, организую кино в библиотеке, какой-нибудь там артхаусного и японских фильмов. Поэтому, опять же, вот интересно увидеть работы, которые сейчас в интернете их не отыскать. На думку арганізатараў, кароткаметражныя фільмы – гэта шматгранная, глыбокая і найбольш даступная для гледача форма кіно. Аднак ад аўтараў падобная праца патрабуе немалых намаганняў. Трэба за адведзеныя хвіліны раскрыць ідэю, праблему, вобразы і сутнасць кінаработы. Кароткаметражнае кіно – сур'ёзнае мастацтва, а таму частка сродкаў, выручаных ад паказу калекцыі «Свет кароткага метра», будуць накіраваны на падтрымку адразу некалькіх беларускіх фільмаў маладых аўтараў, над якімі зараз вядзецца праца. Вераніка Варашыліна, Ігар Марышчанка, Телерадиокомпания «Гомель».